Хвала Христу! Вітаю вас, поважаныя тэлеглядачы! У эфіры лідскага тэлебачання з вами ксёнз Дзяніс Бразінскі. Трываем у часе Вялікага посту. І галоўным заклікам Вялікага посту, галоўнай тэмай, ёсць нашае асабістае навяртанне. Навяртайцеся і верце ў Евангелі, кажа Ісус Христус. Напэўна, кожнае навяртанне распачынаецца ад добра перажытай споведзі. Дарэчы, адзін з касцёльных наказаў кажа, што ў часе Вялікага посту кожны, хто лічыць і называецца католікам, павінен прыступіць да сакраменту пакаяння. Кожны, хто хоць адзін раз спазнаў гэты сакрамент, ведае, што споведзь – гэта крыніца духоўнага адраджэння. Многія вернікі сцвярджаюць таксама, што сакраментальнае паяднанне вядзе і да аздараўлення ў іншых сферах жыцця. Аднак, каб споведзь прынесла чаканыя плады, неабходна добра яе перажыць, звяртаючы ўвагу на ўсе ўмовы сакраменту пакаяння. Паспрабуем сёння расказаць пра найбольш распаўсюджаныя памылкі, звязаныя з першай умовою сакраменту пакаяння, а менавіта рахунак сумлення. Перад кожнай споведзю, як ведаем, павінны мы зрабіць рахунак сумлення, які ахоплівае перыяд ад апошняй споведзі. Вернік стае перад Богам і дазваляе пранікнуць у сябе ягонаму позірку. Як памятаем, Адам з кнігі «Быцця» учыніў інакш. Ён пасля граху схаваўся перад Богам. Такім чынам, першая памылка ў рахунку сумлення – гэта страх і жаданне уцячы ад Бога, што праяўляецца ў непрызнанні граху. Пакуль чалавек не ўсвядоміць, што толькі ў святле Божай ласкі можа пазнаць свой грэх і перамагчы яго, нельга казаць пра плады ягонай споведзі. Дарэчы, калі не адкрыцца надзеянне Божай ласкі, то вынікам можа стаць адкладанне споведзі на пазней, а гэта вельмі небяспечна. Той, хто ведае пра міласэрнасць Бога, не баіцца стаць перад ім у праўдзе. Наступная памылка адносна рахунку сумлення заключаецца ў паспешлівасці. Для добрага рахунку сумлення патрэбны час. Некаторыя панітэнты рыхтуюць да споведзі вельмі хутка. Ёсць і такія, што робяць гэта толькі ў чарзе перад канфесіяналам. Такая легкадумнасць вядзе да павярхоўнага, несур'ёзнага ўспрыняцця сакраменту пакаяння, а таксама да няпоўнага ўсведамлення і вызнання ўласных грахоў. Павярхоўны падыход да свайго духоўнага жыцця праяўляецца таксама ў нерэгулярным, выпадковым карыстанні сакраменту паяднання. Калі, напрыклад, хтосьці ўвайшоўшы ў касцёл, адразу ідзе да канфесіянала, бо там няма людзей. Безумоўна, кожная споведь ад шчырага сэрца – гэта крыніца Божай ласкі і радуе нябесны ды зямны касцёл. Аднак добра падрыхтаваная, запланаваная споведзь прынясе больш плёну. Памылка, звязаная з паспешлівасцю – гэта адсутнасць малітвы ў рахунку сумлення. Споведзь ёсць сустрэчу з міласэрным Богам, а рахунак сумлення як частку добрай падрыхтоўкі трэба ўспрымаць у катэгорыі размовы з Богам. Гэта значыць малітвы. Здараецца, што панітэнт успрымае рахунак сумлення як справаздачу са сваіх учынкаў у матэматычным пераліку. Аднак, калі няма малітвы, ёсць празмернае спадзяванне толькі на ўласныя сілы. Ісус вучыць нас, што без Яго мы нічога не можам учыніць. Тым больш аб'ектыўна ацаніць свае ўчынкі і належна падрыхтавацца да сустрэчы з міласэрным айцом. Яшчэ адна памылка – гэта прывязанасць да формы рахунку сумлення, вывучанай у дзяцінстве. Як ведаем, чалавек пастаянна развіваецца ва ўсіх вымярэннях свайго жыцця. Дзеці па-свойму рыхтуюцца да споведзі перад першай святой камуніяй, інакш рыхтуюцца маладыя людзі, а таксама вернікі ў сталым узросце. Было б няправільным, калі б споведзь верніка, які даўно ўжо не дзіця, зводзілася да вывучанай формулы. Не быў паслухмяным бацькам, не гаварыў пацеры і гэтак далей. Споведзь і рахунак сумлення сталага чалавека не могуць быць інфантыльнымі, каб не стаць толькі фармальнасцю ці прыкрым абавязкам, які трэба выканаць для парадку перад Богам або роднымі. Нельга таксама забываць пра гэтак званыя сучасныя грахі, звязаныя з віртуальным жыццём, рознымі башкамі і гэтак далей.
Няправільний рахунок сумління і самасповідь як частка сімейної традиції без особистого намагання поглибити свою віру і якість свого християнського життя. Ще одна помилка – це прозмірне акцентування емоцій замест називання учинків. Буває, що хтось обвинувачує себе менавіта за непожадані емоції, які насамреч рідко можуть з'являтися грехом. Хоч учинки і показують сутність чоловіка, але вони не адлюстровують цілковіто його глибокої і багатої внутрішньої натури. Тому нельга у рахунку сумління засяроджуватися тільки на грехах. Одроджені праз хрост, ми імкнемося до окресленої мети у Христі, живем і дійнюючим, дякуючи ласці Божій. Під час підрихтовки до сповіді необхідно убачити так само учинене добро, каб подякувати Богу за його. Коли успомінаємо тільки грехи, можемо не зауважити діяння Божої ласки і у нашому житті, і позитивних змінів від останньої сповіді. Чоловік, дійнічає у окреслених обставинах, у супрацовництві з іншими людьми, а так само під впливом множства факторів. У рахунку сумління варто бачити менавіта фарби своїх учинків, їх місце во власній історії і суодносності з метою життя. Можна сказати, що важним елементом рахунку сумління з'являється об'єктивне бачення правди про себе. Ще одна помилка – це оправдання себе і своїх учинків під різними формулювальниками, кшталту «усі так роблять», «ніхто на це не звертає уваги», «тепер інші часи» і так далі. Дорогі брати і сестри, рахунок сумління допомагає оцінити стан нашої віри і любові. Грех – це форма свідомого і добровольного діяння чоловіка, яке порушає його віру або любов, а найчастіше – одно і друге. У залежності від ступені порушення віри і любові кажемо про легкі і тяжкі грехи. Про вартість чоловічих учинків свідчить три елементи – предмет, мета і околічності. Є учинки по предметі добрі, дрені і нейтральні. Їх моральну вартість можуть змінити як мета, так і околічності. Наприклад, допомога ближньому по предметі – добрий учинок. Однак його вартість може бути зменшена або знищена жаданням сподобатися якоїсь особі, каб пізніше її використати. Подобним чином можна глядіти і на нашу молитву. Сам Єзус осудив побожні чини криводушників, які виконували їх для того, каб показатися людям. Поскольку у сповіді вірник визнає грехи, то вельми важливо вміти об'єктивно і без вагання визначити, що до останньої сповіді було грехом, а що їм не було, і які з учинків були тяжкими, а які – легкими грехами. Згодно з вченням Костьола, грех лічиться смертним, коли дотичить серйозної матерії і здійсняється з цілковитою свідомістю і згодою. Як бачимо, катехізіс звертає увагу на три елементи – свідомість – це відання характеру чину, його незгоди з Божим законом і згода на його, свободна воля – це цілковита добровольність здійснення чину, а так само тяжка матерія, агульно розуміється, порушення Божих заповідей. Моральна теологія стверджає, що тяжкий або смертний грех – це не тільки реальне виконання чину, забороненого Божим законом. Тяжкий грех здійсняється у глибині чоловічої особи, цілковито свідомо і добровольно. Такий грех не буває випадковим чи раптовним, бо виникає з агульної життєвої позиції, поводлі якої чоловік приймає рішення. Таким чином, смертний грех часто виникає з шматликих занедбанняв у справах меншої ваги. Коли грех дотичить легкої матерії або тяжкої, однак без повного усвідомлення і згоди, тоді він лічиться легким. Дорогі брати і сестри, у часі Великого посту ми зауважаємо більший наплив вірників у костьолах. Многі хочуть приступити до сакраменту покаяння, і це добре. Однак хотілося б пожадати усім нам, каб час Великого посту був для нас часом справжнього навертання,
а споведь добра падрыхтаваная, параз добра падрыхтаваны рахунак сумлення дапамог нам у гэтым. Дзякую ўсім за ўвагу, да новых спатканняў з Богам.